Народу на гэтым сталічным пляжы пакуль што нямнога, але пачакайце, кажуць спецыялісты, яшчэ не вечар. Апошнія некалькі дзён людзі пачалі больш актыўна збірацца на берагах вадаёмаў. Самыя смелыя нават спрабуюць акунуцца, усё ж такі надвор'е стаіць па-сапраўднаму летняе. Тут чистота и порядок, я не знаю, тут что к чему претензии. Здесь прекрасный воздух, отличные площадки, все так приготовили, все сделано для людей. До сезона масавага купання адпаведныя службы падрыхтаваліся загадзя. Усталявалі дадатковыя кабінкі для пераадзявання, кантэйнеры для смецця, лаўкі адрамантавалі і пафарбавалі душавыя кабіны. Адным словам, навялі парадак і, канешне ж, чысціню. Зараз галоўная задача падтрымліваць яе на адпаведным узроўні, асабліва ў разгар сезона.